Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем наши стрымы са студыі Еўрарады, абмяркоўваць падзею Беларусі за яе межамі. Мы зараз будзем з кандыдатам гістарычных навук, маяністам Евгеном Красуліным. Добрый дзень, Евген. День добрый. Я, дарэчы, адразу, можа быть, паколькі мы перад пачаткам эфира канчаткова узгаднілі нашу задуму, хочу порадовать наших гледачоў і слухачоў з тым, что спадар Евген пагадзіўся регулярно з'яўляцца ў эфиры Еўрарады, так что хутчэй за ўсё 2 разы на месяц ці раз на 2 тыдні по аўторках Евген Красулін будзе со сваімі анализами, прогнозами, поглядами ў гісторыю, ацэнкамі з'яўляцца у нас у эфиры. Так что вітайце новага регулярнага эксперта Еўрарады. Я тут нічога не сурочыў, спадзяюся, таким вот сваім анонсам. Будем спадзявацца, адзінае, што каб радаваць, наколькі гэта атрымаецца. Ну, не подписываліся, что толькі радаваць будем. Дарэчы, про радасці і не толькі. Выступаў тут міністр адукацыі, новы, не новы, але тым не менш. І хутчэй за ўсё там некага спрабаваў парадаваць Лукашенку, відаць. Вось усіх астатніх не ведаю, парадаваў ці не парадаваў. Вось вы мне скажыце ўсё ж таки, як і выкладчык, як гісторык, сваё бачанне, што, маўляў, вось зараз у падручнікі, якія будуць у школах, там з'явяцца апісанне і, скажем так, падзеяў 20-го года. Зразумела, у якім ключы яны там будуць пададзеныя гэтыя апісанні і гэтыя падзеі, як спроба дзяржаўнага перавароту. Скажите мне, в прынцыпе, гэта нормально, калі вось у прынцыпе так хутка з'яўляюцца ў навучальных нейкіх падручніках ці іншых дакументах падзеі вось такія недалёкія, і ўвогуле як гэта ўсё працуе. Я так маю на увазе, як гэта звычайна падрыхтоўваюцца гэтыя навучальныя матэрыялы. То есть дзейнічае ў дадзеным выпадку прынцып гісторыю пішуць пераможцы? Тут зноўку могуць быць розныя падыходы да таго, наколькі аператыўна апісваць вось гэтыя самыя гістарычныя падзеі. Власна кажучы, тут пытанне, што такое гісторыя, калі вось завяршаецца гісторыя з акадэмічнага пункту гледжання і калі пачынаецца сучаснасць. Бо некаторыя сучаснасць увогуле пачынаюць там з 1945 году, некаторыя, як ведаем, з 1994. Вось, я калі пісаў, напрыклад, падручнік па новай найноўшай гісторыі краін Заходняй Еўропы, Паўночнай Амерыкі, я там закранаў і падзеі ва ўкраіне 14 году, апісаў у 15 годзе. Но я пісаў там ўсё ж таки максімальна, скажем так, нейтральна і пераключаючы увагу на будучыню, што, маўляў, гэта працэс, які запушчаны, у яго могуць быць вось такія карані, такія наступствы, но толькі вось разгортванне падзеяў пакажа, што гэта будзе. Тое, што цяпер з'явіўся вось гэты раздзельчык па 20-м годзе ў гістарычных падручніках, тут, канечне, па-першае, зразумела, у якім кантэксце гэта ўсё напісана. Гэта напісана дзеля таго, каб сфармаваць у беларускіх шкаляроў пэўны погляд на гэтыя падзеі, і прычым такі погляд, які зыходзіць якраз з беларускага рэжыму, які даўно лічыць, што праз выбары захоп улады гэта фактычна дзяржаўны пераварот, і гэта нешта такое тэрарыстычна экстрэмісцкае, тое, што варта турэмнага зняволення, калі ўвогуле не фізычнага вынішчэння. Што тычыцца увогуле нашай ацэнкі падзеяў 20-го года, вось тут я бы быў вельмі асцярожным, бо нават я б не ўзяўся цяпер пісаць у падручніку пра гэтыя падзеі, бо патрэбна акадэмічная дыскусія. Я спадзяюся, яна будзе вось у бліжэйшы час, там можа атрымаецца арганізаваць, у тым ліку ў сродках масавай інфармацыі. Вось, напрыклад, у нашых тэрах можна гэта абмяркоўваць, якія былі падставы, бо тут таксама ёсць маса версіяў, якія накідваюцца, просто вось нешчасныя людзі не ведаюць там, куды кінуцца, якой версіі верыць, што ўспрымаць.
І галоўнае, што гэтае тлумачэнне яны ж даволі моцна фармуюць і нашу будучыню. І з такімі, канечне, справамі, з'явамі, як 20-й год, трэба быць вельмі асцярожнымі. Мяне вось, напрыклад, абсалютна не здавальняе канцэпцыя, што гэта адбылося вось раптам, там, ковід, бабах, Лукашенко нешта не тое вякнуў, беларусы тут же прачнуліся і выступілі супраць дыктатуры. Не, на мой погляд, гэта даволі доўгі працэс падыходу до 20-го году, які быў абсалютна непазбежным, і у выніку мы вось атрымалі тое, што атрымалі, і што будзе далей, чаго нам чакаць. Гэта вось якраз даволі складаная тэма, якая залежыць ад таго, наколькі слушна мы ацэнім тое, што адбылося ў 20-м годзе. Спадзяюся, не занадта складана гэта ўсё ізгладаць. Не занадта. А у вас ёсць, я не ведаю, ці у дачыненні да гісторыі і гісторыку пытанне там верыце ці не верыце задаваць яно магчыма, але вы верыце, што гэта вось, ну скажем так, праца над памылкамі, умоўна кажучы, яна будзе зроблена, што паспрабуюць зразумець как бы ўсё это, потому что праца над памылкамі 2010 года была зроблена. Я, напрыклад, не бачыў. Адкуль можа ці 6-го года? Ведаеце, я як чалавек, які, па меншай меры стаяў блізу ад палітычных працэсаў, магу казаць, што, канешне, заўжды прысутнічае рэфлексія на тое, што адбываецца. Вось палітычныя сілы не могуць просто так там перагарнуць старонку, так? І як там сёння у нас 3 верасня, дарэчы, ніколі не чуў гэтай песенькі Шапуцінскага, сярод беларусаў цяпер больш модны тренд перагарнуць старонку ізноў 19-й год. Дык вось, заўжды ёсць рэфлексія, заўжды ёсць, скажем так, спроба перапрацаваць свае падыходы, сфармаваць нешта новае, і кожны раз вось такія падзеі, як 2006, 2010, нават 2015 са сваёй абсалютнай там маўклівай траваяднасцю, ён усё роўна дае падставы для палітычных сілаў зрабіць крок наперад. І што тычыцца 20-го года, вось для мяне, дарэчы, калі я рэфлексую на тыя падзеі, і ў тым ліку як гісторык, я пачынаю думаць, так, праца над памылкамі, якая можа быць праца над памылкамі, што там было не так, но дзеля гэтага зноўку трэба прааналізаваць, а якія актары ўдзельнічалі, чый быў унёсак, скажем так, по ранжіру найбольш моцны і далей. І вось я пакуль што не бачу моцных памылак, но гэта зноўку, гэта тэма асобная. Можа, мы як-небудзь вось у этэрах вернемся да яе адмыслова дзеля таго, каб паглядзець, як крок за крокам мы ішлі до 20-го году, і што там адбылося, і чаго чакаць далей, і што будзе далей. Дык вось, беларусы нават падчас інтуітыўным узроўні здолелі пазбегнуць тых памылак, якія маглі б прывесці да куды больш цяжкіх наступстваў. І я дагэтуль лічу, што калі б 20-й год прайшоў як 15-й, наступствы для беларусаў у Беларусі былі б значна цяжэйшыя, чым тыя, якія мы назіраем цяпер. І вось тут зноўку 20-й год патрабуе свайго аналізу, патрабуе высілкаў акадэмічнай супольнасці дзеля таго, каб усё ж такі атрымаць адказ, а што гэта было і што зноўку будзе далей, абапіраючыся вось на гэтыя веды, на гэты аналіз. Дарэчы, спадар Евген, мне тут у каментарах пишут, что у Красуліна ёсць цикл лекцый про дыктатуры ва ўсім свеце на Ютубе. Я вот зараз паспрабаваў хуценька знайсці, нешта не атрымалася. Сапраўды ёсць, дзе шукаць, дзе глядзець? Ёсць, у мяне есть сторонка на Ютубе про сусветную гісторыю не толькі, і там сапраўды выкладзены цикл лекцый. Я год таму прачытаў у Вільні для свабоднага наведвання, для свабоднай аўдыторыі, спрабуючы паказаць, што такое дыктатура, адкуль яна з'яўляецца, як яна функцыянуе, на што абапіраецца, што яна нясе для грамадства, і галоўнае вось наступствы дыктатуры, тое, што ў нас недаацэньваюць для, скажем так, разумення нашай будучыні. Вось у нас все, рэжым рухнуў, усё шчасце. Не шчасце, бо далей дыктатура, яна просто так не праходзіць.
І одна з лекцый у меня якраз была прысвечана таму, чым завяршаюцца дыктатуры і як грамадствы выходзяць вось з гэтага. Выходзяць ці не выходзяць, ці трапляюць наадварот у цыкл вось гэта зачараванае кола гэтых дыктатураў, як, напрыклад, такая краіна, як Гаіці, якая там увогуле цяпер failed state, і там кіруюць банды. І што з гэтым рабіць, міжнародная супольнасць не ведае, вось накіравалі туды міжнародныя сілы з Кеніі па падтрыманні парадку, ну чым гэта скончыцца, пакуль таксама казаць цяжка. І вось гэта зноўку я гэты цыкл лекцыяў, па-першае, будаваў па сваіх лекцыях яшчэ ў беларускім універсітэце для магістрантаў па дыктатурах Лацінскай Амерыкі. А по-другое, у нас же так і не разумеюць, што такое дыктатура, што такое дэмакратыя, што такое аўтарытарная мадэль, таталітарная мадэль. А ў выніку мы зноўку мы не ведаем, дзе мы, хто мы, куды мы ідзем. Вось той час, які нам дадзены пасля 20-го году, які мы так цяжка перажываем. Вось хтосьці кажа, работаць трэба, так, і зробіцеся свабоднымі. А я думаю, гэта той час якраз дзеля таго, каб зразумець сабе і зразумець, дзе мы знаходзімся і куды мы прыйдзем. А гэтае разуменне якраз фармуецца праз вось гэтыя канкрэтныя веды, у тым ліку праз такія цыклы. Ну вось хвілінку рэклямы майго. Ну дык а што ж, нармальная з'ява. Я прыхільнік таго, што трэба сваё рэкламаваць, а не трэба, што вот толькі я, вот толькі наш канал, вот толькі больш нічога не глядзіце. Трэба як мага шырэй. Усё сваё гэта лепей, чым пойдуць і некуды будуць там на іншых глядзець, слухаць, якія будуць, можа быць, якія-нибудь антыбеларускія наратывы закідаваць пад выглядам таго, што а мы тут таксама беларусікаў падтрымліваем. Я калі прапанаваў вам ўсё ж таки сёлета мы адзначаем, слово не падыходзіць такое, сёлета 30 гадоў панавання Лукашэнкі ва ўладзе. І я вам прапанаваў першапачаткова паспрабаваць гістарычнага пункту гледжання прааналізаваць, куды мы па выніку гэтых 30 гадоў і грамадства і краіна прыйшлі. І мы закранем гэтую тэму, але мне падаецца, давайте пачнем з таго пытання, якое вы падказалі вось найперш, на што якое звярнуць увагу. 30 гадоў таму ці было можна Беларусі пайсці іншым шляхам і якія ўвогуле фактары уздзейнічалі на ход падзеяў. Ласка, вы гэтае пытанне закінулі сам сабе, вы на яго і адказваеце. Так, з вялікай радасцю. Адзінае, што я так закідаў пасля таго, як вось ваша прапанова прагучала зрабіць сустрэчы рэгулярнымі, прысвяціць гэтаму асобную тэму. Бо тэма сапраўды непростая, і зноўку тэма, вось мой падыход, моя гіпотэза, яна падзяляецца вельмі малай колькасцю людзей, но малай колькасцю толькі таму, што ніхто не задумваўся над гэтым. Да і ўвогуле мы шмат у чым яшчэ ў палоне вось уяўленняў 90-х гадоў. Мне так у Фейсбуку выпадаюць гэтак званыя расійскія лібералы, тыя, якія ўжо з'ехалі з Расіі. Можа нават без двухкосяў лібералы, як ім падаецца, но што мне замінае бачыць у іх лібералаў, гэта тое, што яны вось Борис Миколаевич, усе, спадзяюся, памятаюць, хто такі Борис Миколаевич, так, Ельцин, тагачасны прэзідэнт Расіі, першы прэзідэнт, ён вось там абмяркоўваецца цяпер тэма, што не таго пераемніка ён прызначыў. Вось калі б ён прызначыў іншага пераемніка, ўсё б пайшло іначай. І тут зноўку вось мне, як чалавеку, які займаўся праблемамі дыктатарскіх рэжымаў, дэмакраты, калі гучыць слова пераемнік, гэта не дэмакрат. Гэта ўжо характарызуе мадэль палітычную як недэмакратычную. Мы не можам казаць, што Расія ў 90-х гадоў была дэмакратычнай краінай. А што тычыцца вось падзеяў 93-го году, у мінулым годзе, дарэчы, яшчэ хвілінка самарэклямы, я пісаў пра падзеі 93-го году, кастрычнік у Маскве, калі расстралялі Белы дом. Гэта можна пачытаць на сайце газеты «Новы час». І вось там я спрабую прааналізаваць, што было. Я, не тое, што я удзельнічаў, я быў сведкам, я тады быў у Маскве, як студэнт гістарычнага факультэту. Канечне, усе там москвічы бегалі, глядзелі, гэта ж цікава, так? Баявыя дзеянні, вось непасрэдна ля ганку вашага дому.
І у мяне тады былі вось сумневы ў трактоўцы гэтых падзеяў як перамогі над камуна-фашысцкай рэакцыяй. Перамога над камуна-фашысцкай рэакцыяй так, но вельмі смучалі метады і вынікі. Бо пасля гэтага прынятая новая канстытуцыя Расіі, якая фактычна дэмакратыю перакрэсліла. І вось адтуль пачынаецца гэты шлях Расіі да таго, да чаго яна прыйшла. Но калі вяртацца вось да гэтай нашай тэмы, так, 94 год, ці маглі мы там зрабіць іншы выбар? Тэарэтычна, безумоўна, маглі. Но зноўку тэарэтычна. Вось, а далей наступаў, уваходзілі ў дзеянне пэўныя фактары, якія гэты наш выбар вельмі моцна скажалі. Ну, напрыклад, тэарэтычна перамагае пан Зянон. Мы атрымліваем вельмі радыкальную беларускую нацыянальную мадэль, хацеў казаць дыктатуру, ну добра, пазбегнем гэтага слова. Дарэчы, я сам галасаваў тады за Зянона Станіславовича. І што тады? Вось якія метады гістарычныя могуць нам дазволіць казаць, а што было б пасля? Мы можам прыняць метад гістарычнай аналогіі. Вось што адбывалася ў тых краінах былога Савецкага Саюзу, у якіх такія нацыянальныя, радыкальныя, скажем так, сілы прыйшлі да ўлады. І мы пабачым, што ва ўсіх гэтых краінах у момант адбываецца ці вайсковы пераварот, ці пачынаецца грамадзянская вайна, у выніку чаго прыходзяць да ўлады больш памяркоўныя, а галоўнае арыентаваныя на Расію сілы. Гэта і Грузія, гэта і Таджикістан, гэта і Арменія у тым ліку і гэтак далей. І у выніку вось на ўсёй постсавецкай прасторы, акрамя краін Балты, утвараюцца такія рэжымы, якія арыентуюцца на Маскву. Ну і зноўку інстытуты гэтай арыентацыі, гэта СНД, потым з'яўляецца АДКБ, каб гэта ўсё замацаваць. Вось такім чынам, калі б перамог Пазняк, мы б мелі праз некалькі месяцаў, думаю, вось мадэль ваеннага перавароту. І прыходзіць, не ведаю, магчыма, Лукашенко точно. Варыянт перамогі Шушкевіча. Куды больш памяркоўнага, спакойнага чалавека, зноўку, які арыентуецца на постсавецкую прастору. І вось ён кіруе, зноўку, мы бачылі яго ў ролі старшыні Верхоўнага Савету. Мы бачылі, што пры любых спробах неяк адысці ў бок ад таго, што зададзена, ён пазбаўляецца ўлады. Там, калі гэта не скрыня цвікоў, зноўку, я думаю, памятаеце гісторыю, як Шушкевіча пазбавілі пасады, так? Вось, не скрыня цвікоў што-небудзь іншы. Ці ён спакойна дасіжвае свой тэрмін, пасля чаго яго пераабіраюць на нейкага іншага кіраўніка, які можа не такі пранацыянальны, прабеларускі, як быў спадар Шушкевіч. Зноўку, гістарычная аналогія. Мы бачым Украіну. Вось там такая мадэль дзейнічала. Там не было ваенных пераваротаў, но затое там была змена прэзідэнтаў, калі замест больш-менш нацыянальна арыентаванага, так, на самастойнасць арыентаванага чалавека, прыходзіць больш прамаскоўскі чалавек. Колькі разоў у Украіне абіралі Януковіча, дзеля таго, каб потым гераічна яго звяргаць, таксама ўсе добра памятаюць. Вось у Беларусі была б мадэль ці ваенная гвалтоўная з усталяваннем рэжыму аналагічнага лукашэнкаўскаму, ці змена прэзідэнтаў, якая ўсё роўна вела да тых праблемаў, з якімі мы сутыкнуліся. Чаму? Таму, што ёсць Расія, а Расія, зноўку, ніколі не была дэмакратычнай. І Расія заўжды была імперскай. У мяне быў цудоўная магчымасць вывучаць гісторыю Расіі і сучаснасць Расіі на месцы, у Маскве. Усе 90-е годы практычна я там пражыў. І я цудоўна бачыў, што гэта краіна, у якой вось гэта імперская карціна свету, сидзіць, я ўжо не ведаю на якім узроўні.
І у самыя як бы казаў той же Лукашенко лютыя часы дэмакратыі ў Росіі мне мои таварышы гэта інтэлектуалы власна кажучы расійскія тым ліку будучыя у той час сказалі что ну, спокойно у вас будзе сядзець наш губернатор усё будзе нармалёва нават не вякаеце там не мітусіцеся все будзе так як мы скажем ось гэтая мэта аднаўлення імперыі яна была паўсюль і у дэмакратычнай тусе России і у гэтай самай камуна-фашыстоўскай тусе России у той час вынік быў адзін Россия планавала аднавіць сваю імперыю з вяртаннем тэрыторыю ну зноўку краіны Балты адламаная скіпка у той час ось но Россия чакала калі наступіць той момант калі можна будзе гэта ўсё вяртаць узад і як мы бачым цяпер яна спрабуе гэты зад адчыніць для нас усіх і туды ўсё гэта самае запихнуць і вось гэта тая стратэгія России якая цягнецца з пачатку 90-х гадоў і таму мы не маглі пазбегнуць вось таго што мы перажылі гэтыя 30 год у нас просто не было ресурсаў гэтага пазбегнуць як у нас у 20-м годзе не было ресурсаў пераламіць ресурсы России якія вось нам проціпастаўляліся і якія былі прапанаванымі тады беларускім элітам і гэтыя беларускія эліты конечно казалі так расійскія ресурсы нам мілей бліжэй куды падзецца таму вось калі коротко у нас гэтыя 30 год былі непазбежны мы бы роўна прыйшлі до нашего цяперашняга стану і вось тут акурат таки і ўзнікае тэма якую я пра дакладней пытанне якое я хацеў вам задаць і куды мы по выніку гэтых непазбежных 30 гадоў прыйшлі я тут да вас зараз звяртаюся менавіта каб вы паспрабавалі як гісторык гэта прааналізаваць не як палітолог там не як грамадзянін што вы таксама здольныя зрабіць менавіта з гістарычнага пункту гледжання вось мяне прадставілі ў анонсе як маяніста так калі хтосьці не ведае что гэта азначае то спадар Яўген спецыялізуецца по гісторыі народа майя вот гэта і азначае маяніст так і зноўку як гісторык увесь час апелюю да памяці памятаеце 2012 год вось эту праблему снежня 12 году калі ўсе чакалі канец свету прадказаны календаром майя ось я да мяне тады звярталіся таксама шмат па каментарыі я казаў что спокойно конца свету ну конец свету будзе ён будзе толькі по тэкстах майя конец свету гэта не адзінамомантная падзея гэта не тое что земля налетела на нябесную вось а гэта працэс расцягнуты ў часе вось так что вось гэта самы снежань 12 году гэта пачатак працэсу а далей калі ён завершыцца казаць даволі цяжка другое конец свету канешне гэта опісана як драматычная падзея але ёсць персонажы ў металогіі майя якія нарадзіліся до конца свету і якія стварылі новы свет і ў гэтым новым свеце яны зрабіліся багамі калі мы гэтую тэму разглядалі со студэнтамі я заўжды казаў спокойно хтосьці з нас перажыве і зробіцца багамі ў наступным свеце так что не трэба губляць аптымізм ну і наступнае у майя ніколі не было самога паняцця канцу свету у іх календар цыклічны гэта як у кола няма канцу дакладней можа ён і ёсць но там же будзе і пачатак як у календары майя у іх вось гэты дзень які мы разумеем як канец пазначаўся іерогліфам які пазначаў і ўзыходжанне на трон новага ўладара то бок гэта пачатак новага і вось цыклічнасць часу яна аддае гэтае самае спадзяванне на нешта новае і калі казаць у гістарычнай перспектыве я магу быць лёгка аптымістам будзе ўсё цудоўна будзе то можа быць але што маем на сёння вот як вы гэта опісваеце значит я б казаў вось калі узяць ну прогноз падзеяў на 25 год
Тут зноўку калі у нас робяць прагнозы, у нас звычайна бяруць Беларусь асобна, што метадалагічна неверна. Трэба ўсё ж таки браць у кантэксце зноўку, як гэтыя падручнікі назвалі Беларусь у кантэксце сусветнай гісторыі. Назва цудоўная, пытанне зноўку змесце, бо трэба ўсё разглядаць у кантэксце. І калі паглядзець у кантэксце, свет, канечне, цяпер у нас у вельмі цяжкім стане. Мы бачым, як спачатку намеціўся, пазначыўся, а цяпер паглыбляецца і афармляецца падзел свету на блокі. Ну, вось мы бачым дзве краіны лідара, гэта Злучаныя Штаты, гэта Кітай. І вось вакол гэтых краінаў пакуль яшчэ, ну, асабліва гэта тычыцца кітайскага боку, вось там пакуль не вызначаны мэты. А што мы хацім ад гэтага групавання вакол Кітаю? Мы хацім поўнага вынішчэння нашых апанентаў на захадзе, пра што так доўга казалі бальшавікі. Ці мы хацім суіснавання і там росквіту. Вось калі паглядзець на рыторыку некаторых прадстаўнікоў гэтага лягеру, які мае нахіл да канцэнтрацыі вакол Кітаю, там хутчэй поўнае вынішчэнне, як і зноўку бальшавікоў. Ну, зноўку, 90-е гады нічога не змянілі ў Расіі. Яна так і засталася нацэленая на процістаянне са светам, дзе зноўку пераможца атрымлівае ўсё, а той, хто прайграў, той гіне. Гэта, канешне, самы злы варыянт, які можа быць, но ён, на жаль, не выключаны. Бо і Кітай таксама, ён пакуль не вызначыўся, куды яму ісці, вось гэтая мэта канцавая. Пакуль ён, канечне, трымае марку рэспектабельнага партнера заходніх краін, а куды падзецца, у яго асноўныя рынкі гэта захад. І калі ён адмовіць ім, скажем так, у існаванні, то тады гэта мацнейшы удар па Кітаі. Но ён можа ў любы момант змяніць вось гэтыя свае падыходы, і на гэтыя перамены могуць уплываць у тым ліку і праблемы ў эканоміцы. Вось калі кітайская эканоміка пачне дэманстраваць тренд да заняпаду, прычым такога доўгатэрміновага, не тое, што спад цыклічны, з якім заўжды сутыкаюцца эканомікі, но калі будзе заўважана, што гэта ўжо сістэмная праблема, вось як Расія ў 13-м годзе. Вось у 13-м годзе ўвосень моцна ўпалі цэны на нафту, і для Расіі гэта быў вельмі такі непрыемны званочак, што, я думаю, не ў апошнюю чаргу падштурхнула да прыняцця рашэнняў з анексіяй Крыму. Спроба ўскочыць у апошні вагон, што мы хацім аднавіць імперыю, і у нас ёсць для гэтага рэсурсы, вось гэтая нафта, газ, усё, мы там кранікам ужо кіруем Еўропай. А тут гэта так замаячыла пагроза гэтаму. Значыць, трэба спяшацца. І з Крымом пракаціла, і калі ўжо ў 22-м годзе вось таксама пачаліся не надта добрыя для Расіі тренды, яна вырашыла, што лепш не чакаць, калі, ну, не яна вырашыла кіраўніцтва, лепш не чакаць, калі ўсё пагоршыцца, давайте цяпер. Вось пакуль там захад цёпленькі, пакуль у нас ёсць вось гэтыя запасы тлушчыку, мы ударым, а далей будь што будзе. І вось яны гэта здзейснілі. Кітай можа пайсці вось па гэтай жа сцяжынцы слізкай, і тады мала нікому не падасца. Нягледзячы на тое, што асноўны тэатр баявых дзеянняў патэнцыйны будзе ў азіацка-ціхаакіянскім рэгіёне, ніхто не сумняваецца, што Еўропа, асабліва ўсходняя, будзе таксама ў сваім цэнтры гэтых самых падзей. Ну і Беларусь, паколькі кіраўніцтва цяперашняй Беларусі займае вельмі акрэсленую пазіцыю пра кітайскую, пра расійскую, антызаходнюю, тут нам будзе вельмі так пякуча ад гэтага. І тут зноўку хтосьці перажыве, будзем аптымістамі. Но хто канкрэтна казаць нельга. Ну вось так вот, дарэчы, з пункту гледжання гістарычнага таксама вот хацелася б гэта вам
Як падаецца гэты візіт Пуціна ў Манголію, як там жартуюць гумарысты, гэта паездка за ярлыком ці вот як вы гэта ўспрымаеце? Ну як некалі у татара-манголь там да ханаў Залатой Орды. Вось добра, што ў Манголіі яшчэ засталіся гумарысты. Но страшуся, што гэта з'ява мінулых часоў. Манголія сапраўды вось дзіўна, як яна зрабіла рывок да дэмакраты, і у адрозненне ад Расіі яна дэмакратыі то дасягнула. І гэта ўсё ішло ну вось да апошняга часу, калі якраз пачалі праяўляцца вось гэтыя тренды да падзелу свету на лагеры. І Манголіі, зразумела, трэба абіраць. А цяпер глянем на геаграфічную мапу і паглядзім, з якімі краінамі мяжуе Манголія. Манголія мяжуе з якой колькасцю краін? Не можаце не адказваць, усе ведаюць дзве. Расія і Кітай. І вось пытаннечка, так, перад візітам Пуціна шмат жа пісалі, што ой, рымскі статут, Манголія ж яго падпісала, вось ратыфікавала, і затрымайце, вось жа ён, прилетел до вас. Цяпер глядзім на геаграфічную мапу палітычную і думаем, а далей што Манголія будзе рабіць. Вось паміж гэтымі двумя волатамі Расія і Кітай, ад якіх яна залежыць вельмі моцна, асабліва ад Кітая, у эканамічным пляне. І далей, што яна з гэтым Пуціным будзе рабіць? Ось, так што тут быў не варыянт, но тут нават не вось гэтая не палітычная геаграфія адыгрывае ролю, а настроі сярод палітычных элітаў у Манголіі. Там кіруючай з'яўляецца народная партыя, якая раней была народна-рэвалюцыйнай партыяй. Гэта практычна КПСС. Толькі пад іншай шыльдай. І вось зноўку манголы дэмакратычна прагаласавалі за гэтых сваіх былых камуністаў і зрабілі гэтую партыю уладаром і прэзідэнцкай пасады, і большасць у парламенце. А гэта адразу зрабіла вялікі перакос у палітычнай сітуацыі, бо канкурэнцыі фактычна няма. І няма адпаведна абмежаванняў. Мы можам рабіць все, што пажадаем. Нават там корупцыйныя схемы, а хто будзе сачыць за гэта? Хоць, канешне, памятаем, былі падзеі, пратэсты ва Улан-Батары вулічныя, і там нават кіраўніцтва палітычнае было вымушана прыняць пэўныя умовы пратэстоўцаў, у тым ліку расследаваць гэтыя корупцыйныя схемы пастаўкамі вуголля ў Кітай. Но ўсё роўна, калі няма палітычнай канкурэнцыі, калі вось гэтая ўлада ва ўсіх галінах улады канцэнтруецца ў адных і тых жа руках, узнікае вялікая спакуса гэтым скарыстацца. Ты фактычна ўсемагутны. І вось я страшуся, што кіраўніцтва народнай партыі не вытрымала гэтай спакусы і пачало схіляцца зноўку, падаецца, просты выбар, вось знаходжання паміж Кітаем і Расіяй, прасцей быць на іхнім баку і менш рызыкоўна быць на іхнім баку. Бо, ну, скажем, калі Кітай і Расія дамовяцца пра, напрыклад, эканамічную блакаду Манголіі, ну, уласна кажучы, гэта нават не заходні Берлін, каб там паветраны мост зладзіць. Там усё, у манголаў не будзе ніякага выбару, ніякіх шансаў на нешта. Таму у Манголіі, канешне, цяпер перспектыва даволі сумненькая трапіць вось у гэты антыдэмакратычны лагер, ну, адпаведна, з усімі наступствамі для мангольскага грамадства. І страшуся, што ў бліжэйшы час Манголія перастане быць вось такім лідарам, флагманам дэмакратыі, якім яна з'яўлялася да вось апошніх некалькіх, ну, нават не толькі год, некалькіх месяцаў. Зноўку, спадзяюся, можа, я насурочу. Некаторыя кажуць, што мои прагнозы ніколі не здзейсняюцца. Вось дам такі прагноз і буду спадзявацца, што ён не здзейсніцца. Ну, ёсць такія заўсёды, как бы, выказванні ў бок экспертаў, палітолагаў. Спадар Евген, давайте на завяршэнне яшчэ одну тэму закранем, можа быть, не так шырока, як хацелася б, але калі вы вельмі любіце гістарычныя паралелі, про будучае, але да гістарычных паралеляў, калі кажуць, ну вот наступны цыкл нейкага народнага ўздыму,
некая что вы зараз разлічваеце там сёння-заўтра трэба там будаваць сыходзячы з чаго і прыводзяць прыклады. Ну напрыклад, вот паглядзіце, у России першая рэвалюцыя там 905 год, а потым наступная толькі калі была, ці там да прыклад больш познія такія паралелі с польскай солідарнасцю. Вот калі пачалося ўсё, як потым задушыў рэжым Ярузерска гэта ўсё, і калі гэта ўсё ізноўку пачало рухацца, 10 гадоў на гэта ўсё спатрэбілася. Вот калі сыходзіць з гістарычных паралеляў, што і калі мы кажам що ж таки пра пэўныя прагнозы, што нас чакае, як дзейнічаць і які лёс бліжэйшым будучым чакае дэмакратычных сілаў, ператворыцца офіс Ціхановскай у Раду БНР 2.0. Вось зноўку вы закранули две падзеі, гэта расійскія рэвалюцыі, так, ну бярэм гэта як адну, і тое, што адбывалася ўжо ў 80-х, пачатку 90-х гадоў 20-го стагоддзя. Я б казаў, што тут будзе такое спалучэнне пэўнае. Ну вось калі браць нашу цяперашнюю сітуацыю, то можна з пачатку 20-го стагоддзя і завяршэння зляпіць, ну, прыкладна падобную мадэль. Значыць, калі адбылася рэвалюцыя ў Расіі, вось люты 17-го году, дарэчы, за паўгады да гэтага Ленін сядзіць у Швейцарыі, у кавярні і піша, ну, можа, толькі ўнукі цяперашніх расійскіх рэвалюцыянераў жывуць да рэвалюцыі. Гэта ён піша, Ленін, за паўгады. Як там было это папулярна ў іх: душой я с вами, а телом тут вот у піўною... Ну, гэта нармалёва. Тут крышачку іншае, што спрагназаваць вельмі цяжка. Занадта шмат фактараў, якія ўзаемадзейнічаюць. І тут, уласна кажучы, ніякая апрацоўка вось гэтых big data, вялікіх дадзеных даных не дапаможа. Недавно, дарэчы, ну гэта добра, не будзем закранаць гэтую гісторыю, можа напишу пра яе артыкул. Яхта затанула, загінуў чалавек, які працаваў у гэтай сферы. Там столькі супадзенняў, у кінасцэнары столькі не прыдумаеш. А гэта ўсё адбылося выпадкова збольшага. Дык вось, вяртаемся да нашага Леніна. Ён не здолеў спрагназаваць, гэта значыць, любыя нашыя прагнозы вельмі умоўныя, і мы нават не здолеем дакладна казаць, ну, наколькі адсоткаў яны імаверныя, гэтыя прагнозы. А другое, рэвалюцыя ў Расіі адбылася падчас вайны, калі Расія апынулася ў вельмі цяжкім стане. Па-першае, гэта разладдзе маральна, у тым ліку сярод войскаў, па-другое, гэта эканамічны спад. Там Расія перажывала да гэтага снарадны крызіс, бо прамысловасць не дае рады вось гэтым задачам ваенным. Ёсць заходнія альянты, Антанта тагачасная, яна дапамагла Расіі. Вось Расія перажыла гэты крызіс, но ўсё роўна гэта не дало ёй выплыць. І ў выніку 17-й год для Расіі зрабіўся крытычным. То бок, вось сітуацыя вайны, яна вельмі спрыяе узнікненню такой рэвалюцыйнай сітуацыі. Мы памятаем мінулагадовы мяцеж Прыгожина, які паказаў, што Расія цяперашняя гэта, уласна кажучы, калос на гліняных нагах. Як у Ростове сустракалі прыгожанцы. Ніхто не падумаў нават там пратэставаць, абараняць там гэта маскоўскае кіраўніцтва. Не. Сам Прыгожин згарнуў ад гэтага. Ось, потым, такім чынам, ёсць адзін фактор – вайна. І прагнозы, дарэчы, для расійскай эканомікі на 25-й год нават расійскімі інстытутамі дадзеныя, напрыклад, Цэнтрабанкам Расійскай Федэрацыі, яны такія песімістычненькія. Ось, далей бярэм 80-е і 90-е гады. У 80-81 годзе Солідарнасць так выступила, но была задушана не столькі Ярузельскім, колькі задушана савецкімі рэсурсамі, як і наш 20-й год. Вось ёсць такі цыкл анекдотаў Light Bulb Collection, як замяніць электрычную лямпачку. І вось было тады ўзнікла пытанне ў гэтым цыкле, колькі палякаў трэба, каб замяніць электралямпачку. Адказ адзін, але яшчэ 1000 савецкіх жаўнераў, каб прымусіць яго гэта рабіць. Бо тады былі страйкі, як мы памятаем. Ось, і якраз Савецкі Саюз усім сваім
скажем так, усей сваёй магутнасцю і рэсурсамі націснуў на Польшу і, уласна кажучы, салідарнасць не здолела процістаяць гэта і была вымушана сысці ў падполле. І спробы, як у нас зноўку падбухторвалі ў 20-м годзе, што давайте возьмем зброю ў руки. Па-першае, ідзе эта зброя, а па-другое, ну і што? Ну, море крыві, горы трупаў, вынік быў бы той же сам. Ось, а потым усё гэта рухнула ўжо само сабой практычна. Пасля таго, як скончыўся вось гэты савецкі рэсурс. Ось як скончыцца маскоўскі рэсурс расійскі, то, канешне, у рэжыму Лукашэнкі будуць вельмі цяжкія часы. Хутчэй за ўсё, ён гэтага не перажыве. Калі з-пад яго гэты зэдлік выбіць, зноўку, як Ціхановская прыгаданая тут казала, на 3 ножках, так? Гэтае самае крэсла лукашысцкае стаіць. Вось калі выбіць расійскую падпорку, паліціць усё. Не, канешне, можна там подумать, что ну там Украина вырашыць, что рэжым Лукашэнкі больш даспадобы, чым, напрыклад, там любы беларускі рэжым. Вось яна зробіць усё, каб пакінуць Лукашэнку ва ўладзе. Ці Лукашенко дамовіцца з захадам, но гэта ўсё з тэорыі, уласна кажучы, не навуковай фантастыкі. Вось, так што у нас усё пачне змяняцца тады, калі пасыплецца Расія, і вось калі знікне гэты расійскі рэсурс у Лукашэнкі. Нават смерць Лукашэнкі у дадзены момант, на якую шмат хто разлічвае, шмат хто чакае яе, гэта наўрад ці нешта зменіць істотна. Пакуль будзе гэты рэсурс. Расія, ну, канешне, адэкватнай замены не знойдзе. Но кагосьці пасадзіць, праплочваць, яна знойдзе. Каго там пасадзіць. Ось, дарэчы, канешне, для Масквы, для Пуціна гэта будзе ударом. Бо наўрад ці яны здолеюць знайсці вось менавіта такога ж чалавека, як Лукашенко. Ён увогуле ідэальны, канешне, для Масквы. Дарэчы, усе гэтыя расказкі, што там Масква яго ненавідзіць, хоча замяніць. Не, ніколі. Гэтыя расказкі я чую з 97-го году. Быў тады часопіс «Итоги», у Москве выдаваўся, я яго чытаў. І вось там пишут, 97 год, что ўсё, Лукашенко там выходзіць на супрацьстаянне з Москвой. Да ўсё гэта заўжды было, зноўку, фільм «Джек Восьмёркін амерыканец», як там бацька і сын кулакі, каб іх не раскулачылі, дзялілі гаспадарку, а дзеля гэтага пабіліся паміж сабой, так вось, тэатральна. Каб вёска пабачыла, што яны пасварыліся і падзялілі сваю гаспадарку. Яна ўжо не кулацкая. Вось гэта прыкладна такое ж. А мілыя зноўку браняцца, толькі цешыцца. Вось, так што нам варта чакаць нейкіх пераменаў пасля таго, як Расія будзе вымушана з той ці іншай падставы. Там унутраная замутня будзе, як у 17-м годзе, ці гэта будзе поўная ваенная параза, ці нешта яшчэ. Вось калі яна перастане фінансаваць рэжым Лукашэнкі, вось тады у нас зробяцца рэальнымі перамены. Ну, зноўку тут варта памятаць пра перспектывы глобальнага канфлікту. Як бы і гэты фактар не адыграў ролю ў нашай далейшай біяграфіі. Дзякуй вялікі. На жаль, сёння трэба нам завяршаць нашу размову, але тым не менш я ўжо адразу праанансую. Наступная наша сустрэча са спадаром Яўгенам Красуліным адбудзецца у аўторак 17 верасня о 12 ці о 13 гадзіне по Варшаве, адпаведна 13 ці 14 па Вільні. Гэта мы вырашым трошачку пазней, але так што дамоўленасць ёсць, і чакайце Яўгена Красуліна, новага рэгулярнага эксперта Еўрарадыё. Да сустрэчы, подписывайтеся, каб не пропусціць нашы размовы і сустрэчы, пакідайце свае каментары, расшэрвайце, каб як мага хутчэй больш пабачыла нашы развагі. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна.